Дзень добры, шановнае панство! Вёска Сташаны. А знаходзіцца гэта вёска Сташаны ў Пінскім раёне Брэсцкай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае. Сёння Рэспубліка Беларусь. Ну вось калісьці, паважанае панство, даўным-даўно была адна толькі цемра. Не было ніякага святла. І пан Бог сядзеў у гэтай цемры, сядзеў і надакучыла яму. І ён зрабіў святло. Зрабіў неба і зрабіў зямлю. І вось на зямельцы тады, на свеце Божым, пачало шмат з'яўляцца чагось цікавага. З ласкі Божай з'явілася гэтая вёсачка Сташана на зямельцы нашай. Ну дык што, заглянем у гэтую вёсачку, ды і падзівімся, што ж тут робіцца сёння. Наперад! Зелая березонька воду помотила, нещаслива мене доля замуж закрутила. Нещаслива мене доля замуж закрутила. У великої я семейці город побачила, свої літа молодіє пташками пустила. Свої літа молодіє пташками пустила. Запрагайте, хлопці, коні, коні ворониє, дай поїдем доганяти літа молодіє. Дай поїдем доганяти літа молодіє. Я догнала своє літа на Кльоновому мості. Вернітеся, моє літа, хоть до мене в гості. Вернітеся, моє літа, хоть до мене в гості. Як з'явілася тут гэтая вёсачка Сташаны, паважанае панства? Хто і калі гэту вёсачку тут заснаваў? Пра гэта, паважаныя, не ведае сёння ніхто. І ніхто вам пра гэта не скажа, ні прафесура, ні такія вось дылетанты, як я. Вёсачка гэта вельмі старажытная. І ў гісторыю яна ўвайшла дзякуючы адной вялікай бітве, якая адбылася тут каля гэтай вось вёскі Сташаны. Значыцца, у 1220 годзе тут каля Сташан ва ўрочышчы пабоішча сустрэліся два войскі. Войска Наваградскага князя Скірманта і войска Уладзіміра Валынскага князя Мсціслава. Колькі яны тут біліся, колькі людзей тут палегла, сёння пра гэта ніхто не знае. Вядома толькі тое, што князь Наваградскі Скірмант у гэтай бойцы перамог Мсціслава. Вось пра гэта летапісцы і запісалі ў сваіх летапісах. Дзе знаходзіцца гэтае ўрочышча пабоішча за вёскаю, мясцовыя жыхары не ведаюць. Яны кажуць, што нават не ведаем такой назовы пабоішча. Мусіць, гэтае пабоішча назова была калісьці даўным-даўно. І мусіць, гэтае ўрочышча пабоішча, а тут было яшчэ да бітвы Скірманта з Мсціславам. Мусіць, вось сюды, да гэтай вёскі Сташаны, збіраліся князі, каб памерацца сілай. Сыходзіліся тут, значыцца, і казалі, ну што, біцца будзем ці мірыцца? Ну, бывала, мірыліся, а бывала, вось і біліся. У 15 стагоддзі, паважанае панство, вось гэтая вёсачка Сташаны была уласнасцю нашых шляхцічаў Завішаў. Гістарычная даведка. Завішы. Шляхецкі род у Вялікім княстве літоўскім герба-лебедзь. Паводле генеалагічнага падання, Завішы спачатку карысталіся гербам ружа.
Родапачынальнік Завіша упамінаецца ў 1443 годзе. Пакінуў сыноў Мікалая, які нашчадкаў не меў, і Яна. Сын Яна Юрый, гады жыцця 1480-1528, быў суддзёй земскім драгічынскім і значным землеўладальнікам. Яго ўдава ў 1528 годзе ставіла ў войска Вялікага княства Літоўскага 34 коннікі збройна. Ну, гэтая вёсачка была уласнасцю асабістай шляхцічаў Завішаў. Ну і, відаць, гэтая вёска у іх нейкая асаблівая была. Людзі з гэтай вёскі нечым выдзяляліся сярод іншых вось вёсак, бо захаваліся дакументы за 1503 год, у якіх гаворыцца, што людзям з гэтай вёскі Сташаны дазваляецца карыстацца каралеўскім лесам. І вось у тых жа дакументах колішніх вось гэтая вёсачка завецца не Сташаны, а Ташаны альбо Ташанічы. І вось што цікава, што ў колішняй беларускай мове ёсць такое слово «таш». Слово «таш» азначае, значыцца, вось будка, там, намёт, курень, у якім хтосьці жыве. Вось такое сяленне невялічкае. Ну, карацей, вось жылы дом такі звалі Таш. Ну, адсюль, магчыма, і назова гэта паселішча Ташаны, Сташаны. Мясцовая жыхарка Венера Рыгоровна распавяла мне вось сваю такую версію, чаму гэтая вёска называецца Сташаны, калі ласка. Это Мірка Шан. Приїхав до нас бідний чоловік. Ну і скопав він землю. І на той землі він посіяв жито. І з цього жита він набрав 100 шан. І от цього шана назвалося село Стошани. І тепер є село Стошани. Колькі гэтае паселішча вось належала Завішам, дакладна невядома. Вядома, што ўжо ў 1688 годзе маёнтак Сташаны быў уласнасцю пінскіх езуітаў. Ну, езуіты ў Сташанах касцёл не збудавалі, але вось кажу, што каплічка каталіцкая тут калісьці была. Ордэн езуітаў, паважанае панства, ён з'явіўся ў 1534 годзе ў Гішпаніі для барацьбы з рэфармацыяй. А ў нас на Беларусі езуіты з'явіліся і пачалі сваю такую актыўную дзейнасць супраць рэфармацыі ў 1569 годзе. І на той час у нас вось на Беларусі, як у еўрапейскай краіне, значыцца, быў даволі такі моцны рэфарматарскі рух. У нас на той час было вельмі шмат ужо такіх пратэстанцкіх абшчын. Пры іх дзейнічалі вось школы, шпіталі, друкарні. І вось пратэстантаў у нас на Беларусі тады падтрымлівалі багацейшыя феадалы, такія, значыцца, нашы як Алелькавічы, Радзівілы, Сапегі, Хаткевічы, ну і іншыя беларускія, ну, ці, як колись казалі, ліцвінскія рады. Назва пратэстантызм, яна ўзыходзіць ад пратэсту нямецкіх лютэран супраць усталяванага ў Германіі прынцыпа «чыя ўлада, таго і рэлігія». Ну і вось пратэстанты, яны дзяліліся на кальвіністаў, лютэран і арыян. У нас на Беларусі былі і тыя, і тыя, і тыя. Ну, а калі першыя пратэстанты з'явіліся тут, у Сташанах, то вось гэта, паважанае панства, я не ведаю. Можа, яшчэ ў 16 стагоддзі да езуітаў. Ну, а што да сённяшняга дня, то сёння ў Сташанах існуе вось даволі вялікі пратэстанцкі храм.
Пасля езуітаў маёнтак Сташаны стаў уласнасцю шляхцічаў корсакаў. Ну і корсакі вось пра сваё паходжанне любяць расказваць такую вось гісторыю. Яны кажуць, што іхні продак прыбыў сюды да нас у Вялікае княства Літоўска з вострава Корсіка, што ў Францыі. І прыбыў ён сюды яшчэ ў часы князя Свідрыгайлы. І князь Свідрыгайла даў яму шмат зямлі на Полаччыне. Ну а прозвішча сваё яны, узялі ад вострава Корсіка, адкуль і прыбыў сюды іхні продак. Шляхцічы корсакі яны на працягу шматлікіх стагоддзяў верай і праўдай служылі нашым князям. Ну і ў гэтым родзе ёсць вельмі шмат розных адгалінаванняў вось у родзе корсакаў. І ў родзе корсакаў шмат вельмі знакамітых асоб, якія аддана служылі у розныя часы сваёй айчыне, Вялікаму княству Літоўскаму, сённяшняй вось Беларусі. І вось адзін з такіх прадстаўнікоў знакамітых гэтага роду гэта Рафаіл Корсак. Гістарычная даведка Корсак Рафаіл. Свецкае імя Мікалай. Нарадзіўся каля 1595 года. Уніяцкі царкоўны дзеяч Рэчы Паспалітай. Паходзіў з беларускай пратэстанцкай шляхты. У 1620 годзе перайшоў ва уніяцтва і ўступіў у ордэн базылян пад манаскім імем Рафаіл. Вывучаў філасофію і тэалогію ў калегіумах Брунсберга, Прагі і Рыма. З 1637 года генерал базылянска ордэна. Епіскап Галіцкай і Турвапінскай епархіі. Кароль Жыгімонт Ваза прызначыў Рафаіла Корсака намеснікам Руцкага. Як мітрапаліт уніяцкай царквы Рэчы Паспалітай, Корсак падтрымаў караля Уладзіслава IV на прымірэнне уніятаў і праваслаўных. У 1639 годзе Рафаіл Корсак прасіў у папы Урбана VIII дазволу склікаць сумесны сабор уніятаў і праваслаўных і стварыць адзін патрыярхат Рэчы Паспалітай. Памёр 28 жніўня 1640 года ў Рыме. Рафаіл Корсак, ён паходзіў з сям'і корсакаў, што былі пратэстантамі. Ну, але калі ён вучыўся ў Нясвіжы, то там пад уплывам езуітаў ён прыняў каталіцтва. Але калі Рафаіл пасталеў, то ён прыняў тую веру, якая была яму па душы. Ён стаў уніятам. Ну, ці была тут у Сташанах уніяцкая царква калісьці? Ну, гэта я дакладна не ведаю. Ну, мусіць, што была, таму што калісьці ж уся Беларусь наша, гэта была уніяцкая краіна. Ну, а вось тут, на гэтым месцы, стаяла праваслаўная каплічка. І гэта каплічка тут стаяла яшчэ ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Вось і тут вось мясцовыя жыхары бралі шлюб у гэтай каплічцы, тут яны хрысцілі дзетак, і вось на месцы каплічкі паставілі гэты драўляны крыж. Першая праваслаўная царкоўка з'явілася тут толькі на пачатку 21 стагоддзя. Вось гэта невялічкая царкоўка на ўскрайку вёскі асвечана ў гонар святога Мікалая.
На ўскрайку вёскі, вось тут у сваім фальварку жылі шляхцічы корсакі. І вось тут яны ў першай палове 19 стагоддзя заклалі гэты парк з вельмі прыгожай калісьці воднай сістэмай. Ну, правда, некаторыя вось кажуць, што парк тут быў яшчэ пры езуітах, бо тут раслі, значыцца, кажуць, 200-гадовыя ліпы, грабы, хвоі, ліственніцы. Ну, а на сённяшні дзень гэты парк, ну, захаваўся так часткова, ды і то на сёння нагадвае ўжо такі вось лес зарослы хмызняком. У парку корсакаў захавалася некалькі вось гаспадарчых будынкаў. Адзін з гэтых будынкаў гэта вось гэты свіран. Ну, свіран гэта такая гаспадарчая пабудова для захоўвання жыта, ну і іншых розных прадуктаў. І гэты свіран, паважанае панства, тут быў збудаваны яшчэ ў першай палове 19 стагоддзя. Яму ўжо хутка будзе 200 гадоў, і ён, які колісь і сёння служыць людзям. І калі да яго добра ставіцца, то ён прастаіць столькі ж, а то яшчэ і болей, бо быў збудаваны на сумленне і сабе, каб хапіла, і дзецям, і ўнукам, і праўнукам. Захаваўся тут яшчэ адзін будынак. Вось гэта колішняя стайня. Яна была збудавана ўжо пасля свірана. Ну і вось гэтыя два будынкі, яны тут вось знаходзяцца тыя некія два ваяры, вось, якія выстаялі ў баі і засталіся жыць. І нагадваюць пра тыя колішнія старажытныя часы. Быў тут у Сташанах, у гэтым парку, у корсакаў і свой палац вельмі прыгожы. Ну і вось палац гэты тут яны збудавалі, недзе, кажуць, у сярэдзіне 19 стагоддзя. Ну а на пачатку 20 стагоддзя тут у палацы ў Сташанах жыў Эдмунд Корсак разам са сваёю сям'ёй. Ну, але калі пачалася Першая сусветная вайна, то ў палацы Корсакаў тут у Сташанах размясціўся адзін з палявых штабаў расійскай царскай арміі. Ну і падчас Першай сусветнай вайны гэты палац тут быў цалкам зруйнаваны. Ну і на сённяшні дзень ад яго засталіся толькі адны вось падмуркі. У парку Корсакаў побач з садам вось стаяла каплічка Найсвяцейшай Дзевы Марыі.
Ну, а под каплічкай было скляпенне вялікае, дзе стаялі труны памерлых роду корсакаў. Ну, але за савецкім часам тут усё было зруйнавана, і на сённяшні дзень тут уже да гэтай каплічкі пахавальні, да гэтых магіл ніхто не прыходзіць ні на радаўніцу, каб пакласці тут чырвонае яйка, ні на дзяды, каб паставіць тут свечку і памаліцца за душы памерлых. У палацы корсакаў, акрамя палявога штаба царскай арміі, размяшчаўся яшчэ і шпіталь. І вось памерлых у тым шпіталі, а таксама тых, што загінулі падчас баёў, салдат царскай арміі хавалі вось тут, на гэтых вясковых могілках. Ну і колькі тут салдат знайшло свой апошні прытулак, ніхто сёння не ведае. І вось што цікава, што менавіта тут, у Сташанах, на гэтых вясковых могілках у 1965 годзе быў пастаўлены першы на ўсёй тэрыторыі Савецкага Саюза помнік салдатам царскай арміі, загінуўшым падчас Першай сусветнай вайны. Ну, а паколькі на тыя часы за саветамі крыжы ставіць было забаронена, то салдатам царскай арміі паставілі вось помнік са звяздой. Тут на могілках знаходзіцца і каплічка, якая была збудаваная для адпявання нябожчыкаў. Побач вось з сучаснымі могілкамі, дзе знаходзяцца пахаванні Першай сусветнай вайны, ёсць гара, на якой колішнія старажытныя могілкі. Тут ляжыць шмат розных камянёў, на якіх ужо немагчыма нічога прачытаць, ніякіх надпісаў ужо не відаць. Мясцовыя жыхары кажуць, што вось яшчэ пасля вайны яны памятаюць, як на гэтай гары, тут на гэтых колішніх могілках стаяла драўляная старэнькая капліца на 6 званоў. Калі скончылася Першая сусветная вайна, то корсакі вярнуліся назад сюды, у свой маёнтак Сташаны. Ну, палац іх не быў зруйнаваны тады, і яны пад жыллё перабудавалі, адзін з гаспадарчых будынкаў. Ну, і апошнім уладаром тут быў Зыгмунд Корсак. Ён, выплаціў долю за маёнтак свайму брату Альгерду, сястры Марылі, і разам са сваёй сям'ёй застаўся адзіным, паўнаўласным кіраўніком вось гэтага маёнтка Сташаны. У 1939 годзе пачалася Другая сусветная вайна, і сюды у Сташаны ўвайшлі бальшавікі. Ну і корсакі, нейкія людзі простыя, не сталі ўцякаць адсюль, таму што чаму ўцякаць? Яны нікому нічога дрэннага не зрабілі. Яны нікога не рабавалі, не забівалі, ні ў кога нічога не кралі, не здзекваліся з людзей.
Чаму ім уцякаць? Яны сумленны былі, добрыя людзі, былі гаспадарамі, любілі сваю зямлю і жылі спакойна на ёй. Але менавіта вось такіх людзей пачала арыштоўваць новая ўлада. І вось сюды прыехала НКВД і арыштавалі Зыгмунта, Канстанціна, Ганну, Людвігу і Ванду Корсакаў. І далейшы іх лёс невядома. Ну што ж, паважанае панство, на гэтым мушу з вами развітацца, ну, каб крочыць далей у наступнае падарожжа. Так што да сустрэчы праз тыдзень. Поспехаў, усяго найлепшага, да пабачэння.